За рулем гэтага вельмі прыкметнага, сапраўды рарытэтнага аўтамабіля Дмітрий Саляннікаў. Для яго ўдзел у аўтапрабезе вельмі значны. Дзядуля мужчыны ваяваў, прайшоў ад Грознага да Варшавы, але не дажыў некалькі месяцаў да вялікай перамогі, загінуў пад Краковом. Всю историю полка, от первого дня войны его до конца я изучила, она у меня сохранена. Это память для меня в любом случае. Дарэчы, гэта ГАЗ-67, які быў выпушчаны ў далёкія 40-е, але ў Дмітрия аўтамабіль з'явіўся 3 месяцы таму. На нашем Горьковском заводе выпускался. Машина процентов на 60 оригинал, остальное уже пытался доделать самоделом. Не все закончено, но к 9 мая машина на ходу и в строю. Усяго ў аўтапрабезе прынялі ўдзел больш за 160 актывістаў з абласной арганізацыі БРСМ з усіх раёнаў нашай вобласці. Кожны з іх ушаноўваў памяць загінуўшых у гады Вялікай Айчыннай вайны, складаў кветкі да вечнага агню. В течение 2 месяцев наши ребята посещали священные места своей малой родины, своих регионов и наводили там порядок, проводили митинги, благоустраивали. Там такой символизм, набирали землю. Якую удзельнікі аўтапрабегу з усіх 75 месцаў перадалі ў музей Брэсцкай крэпасці. І ў сваю чаргу кожны рэгіён вобласці па ініцыятыве ўпраўлення ўнутраных спраў Брэсцкага аблвыканкама атрымаў лампадку з часцінкай вечнага агню з мемарыяльнага комплекса. Гэта акцыя, адзначаюць удзельнікі, вельмі значная для іх. Чтобы помнили дети наши, и мы помнили. Память важна, потому что это есть наше будущее. Ну, важна эта акция очень, потому что сегодняшнее поколение, как бы дети, я думаю, что не все так они об этом знают. Некоторые даже, можно задать какой-то вопрос, дети не могут даже ответить. Нужно помнить всегда, какой ценой досталась эта победа. Арганізатары спадзяюцца, маладзёжны аўтапрабег 75 гераічных месцаў Брэшчыны стане традыцыйным. Ганна Буйкевіч, Александр Воронін, тэлерадыёкампанія «Брэст».